Міністерство природы заклікае беларусаў далучыцца да глобальной акции «Гадзі на зямлі». Для гэтага ў наступную суботу с 20:30 до 21:30 трэба выключыць святло і электрапрыборы. Таксама па ўсім свете на одну гадзіну адключаць падсветку архітэктурных помнікаў. «Гадзіна зямлі» прыцягвае увагу да беражлівага стаўлення да природы і ресурсаў планеты. Гэта самая масавая экалагічная акция ў свете, і Беларусь не застаецца ў баку.